Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Хтосьці пакінуў таемнае пасланне. Так. Калі вось так. А можа гэтая карцінка нейкі шыфр? І калі я яго разгадаю, знайду прысмакі і мёд. Так, трэба вывучыць больш дэталёва. Прывітанне, сябры, добрый вечар, Топа. Чым гэта ты займаешся, Рмоў? Ды вось, пасланне хтосьці пакінуў. Думаю, з дапамогай лупы разглядзець хоць нейкія зачепкі і знайсці прысмакі. Прысмакі? Цікава. Давай разам шукаць. Топачка, дык гэта ж не пасланне ніякае. А што тады? Гэта след нейкай жывёлы. О, давай паспрабуем адгадаць, чый жа гэта след. Рмоў, глядзі, у гэтага звера вельмі вялікія лапы. Можа, гэта след мядзведзя? А, мядзведзя? Але я таксама мядзведзь, і ў мяне, во, лапы, але мой след не падобны на гэты. Паглядзі, тут нейкі кіпцюр. Можа, гэта след тыгра, Рмоў? Але тыгр жыве вельмі далёка і не мог наслядзіць у нас у калыханцы. А ці не след гэта воўка? Маўчыны выглядае крыху па-іншаму. Я думаю, гэта можа быць след леапарда. Але і леапарды ў нас не водзяцца. Топа, гэта дакладна след леапарда. Я з сямейства каціных і упэўнена, што гэта след леапарда. Не падобны на яго след. Падобны, Рмоў. Не, такога не можа быць. А вось і можа, не спрачайся. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Топа і Рыся. Што ў вас здарылася? Такі крык? Здарылася, Тимофей. Перад намі загадка, якая ледзь не пасварыла нас з Топам. Тимыч, я ўжо не ведаю, што рабіць. Мы знайшлі, дзіўны след. І не можам зразумець, каму ён належыць. Можа, ты дапаможаш нам разгадаць гэты шифр? Паспрабую, толькі вы не сварыцеся, калі ласка. Любую праблему можна вырашыць без сваркі. Давайте я пагляджу, што там у вас. Ну, гэта след ваўка. Ці леапарда? Гэта след дыназаўра. Старажытнай істоты, якая жыла на нашай планеце мільёны гадоў таму. Дыназаўра? Так, сябры мае. Гэта неверагодна. Яны ж былі самымі вялікімі істотамі на зямлі. Так, Топа, дыназаўры былі велізарнымі, а некаторыя з іх былі нават такімі вялікімі, як дамы. А іншыя маглі бегаць з хуткасцю аўтамабіля. Ух ты! Якія дзіўныя істоты, Рмоў! Вядома, дыназаўры адрозніваліся па памеры, форме цела і вобразу жыцця. Некаторыя з іх былі драпежнікамі, а ўсе астатнія траваеднымі. Яны жылі на зямлі, плавалі ў вадзе і нават ляталі ў паветры. Ух ты! Хіба лятаючыя дыназаўры існавалі? Так, Топачка, птэразаўры вядомыя як лятаючыя яшчары. Яны першыя з жывёл засвоілі паветраную прастору. Нішто сабе! А чаму зараз няма дыназаўраў? Куды яны падзеліся?
Існуе шмат тэорый на гэты конт. Некаторыя навукоўцы лічаць, што на зямлю зваліўся астэроід ці рэзка змяніўся клімат, таму дыназаўры і вымерлі. І зараз зусім не засталося дыназаўраў. Дыназаўраў не засталося, але з'явіліся новыя віды жывёл, якія існуюць і ў наш час. Сваякі дыназаўраў? Так, далёкія, але ж сваякі. І хто ж гэта? Што за жывёлы? Ну, напрыклад, алігатары і кракадзілы, а яшчэ акулы і павукі. Як цікава. Але хто з іх пакінуў гэты след на нашым стале, а? Паглядзі больш уважліва, можа ён падпісаны. Так. О, тут унізе стаіць буслік. О, буслік! Як я адразу не ўбачыў. Наш буслік? Няўжо і ён сваяк дыназаўраў? Дык, давайте спытаем у яго, ці яго гэта след. Так. Буслік, прывітанне. А адкажы, калі ласка, гэта ты пакінуў след на стале? Прывітанне, Тимофей. Так, я ўчора ўбачыў цікавы мульцік пра іх і вырашыў зрабіць след дыназаўра. Вось гэта задачку нам буслік падкінуў. Грмаў, мы ўсіх пералічылі, пакуль Тимофей не дапамог нам. Я зусім забылася на дыназаўраў. Я спачатку зрабіў вялікі след дыназаўра, а потым гляджу, мой след вельмі падобны на гэты, толькі значна меншы. Так, таму што ты далёкі сваяк дыназаўра, і тут нічога дзіўнага. Дыназаўрык буслік, зараз мы ўсіх запрашаем мультфільм паглядзець. Сядай да экрана і ты. З задавальненнем. Сябры, а давайте заўтра пачытаем энцыклапедыю пра далёкіх сваякоў бусліка. А зараз мультфільм. Я ўжо пачаў чытаць пра дыназаўраў. Вельмі цікава. Топачка, давай адкладзём усе кніжкі да заўтра, бо зараз час рыхтавацца да адпачынку. Бяжым чысціць зубкі і мыць тварыкі, а потым кладзёмся ў ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. І рыхтуемся да новых прыгод. Цікавых усім сноў. І самых салодкіх. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Глядзі. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.